Не одно десятигоддзе чакання і шлях ад старога драўлянага збудавання да ультрасучаснага цэнтра. У Рагачове адбылося тое, пра што марылі пакаленні чэмпіёнаў яшчэ з савецкіх часоў. Сёння байдаркі і каноэ мяняюць прапіску. Легендарная школа веславання, якая выхавала дзясяткі майстроў міжнароднага класа, нарэшце адчыніла дзверы свайго новага дома, сучаснага элінгу, які тут чакалі з савецкіх часоў. Залатыя медалі насуперак бытавым незручнасцям. Дзесяцігоддзямі рагачоўскія весляры захоўвалі інвентар у старым памяшканні, а шлях ад вады да раздзявалак вымяралі сотнямі метраў крутога ўздыму. Зараз гэта ў мінулым. Новы элінг – гэта адказ на запыты пакаленняў спартсменаў. Камфорт, маштаб і прадуктыўнасць. У новым аб'екце стварылі ўсе ўмовы, каб каваць золата і не марнаваць час на дробязі. Элінг узвялі ўсяго за год. Тут уладкавалі не толькі сховішча для лодак, але і камфортную базу з раздзявалкамі і трэнажорнай залай. Зручны пірс скарачае шлях да вады да секунд, а блізкасць стадыёна і басейна дазваляе праводзіць комплексныя трэніроўкі ў адным месцы. Такія аб'екты змяняюць жыццё рэгіёнаў, ператвараючы звычайныя гарады ў сапраўдныя цэнтры прыцягнення. Гэта інвестыцыі не проста ў сцены і лодкі, а ў характар і здароўе сотняў дзяцей. У Рагачове стварылі падмурак, на якім вырасце новае пакаленне моцных і паспяховых спартсменаў. А значыць, легендарная школа веславання яшчэ не раз гучна заявіць пра сябе.